Што звязвае непублічнага мільянера і нявестку Лукашэнкі? Якія праблемы ў беларускіх шахматыстаў? І навошта былы кіраўнік самага лютага сілавога ўпраўлення прыйшоў ва універсітэт? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларускі расследавальніцкі цэнтр звярнуў увагу на ціхага мультымільянера, звязанага з нявесткай Лукашэнкі. Гаворка пра Анатоля Тарнаўскага. Гэта беларускі бізнесовец украінскага паходжання з расійскім пашпартам, уласнік некалькіх найбуйнейшых кампаній Беларусі. Пра яго амаль адсутнічае інфармацыя ў адкрытых крыніцах. Імя Тарнаўскага нават не ўсплывала сярод кандыдатаў на санкцыі ў апошнія 3 гады. Толькі адна Канада ўвяла супраць яго абмежаванні. Тарнаўскі пачынаў сваю кар'еру са слаўнафты. Пасля яго кампаніі ўваходзілі ў дзясятку найбуйнейшых падаткаплацельшчыкаў Беларусі. Цяпер жа ён сядзіць ціха. Адзіны ягоны бізнес нікому невядомая кампанія «Ресурсы.ко». Але падобна, што Тарнаўскі працягвае зарабляць сотні мільёнаў даляраў. Як заўважылі расследавальнікі, цяпер дачка Тарнаўскага кіруе кіпрскай кампаніяй Медесойл Трейдинг Лімітэд. Яна гандлюе нафтай, якую закупае ў Беларусі. Фірма ад пачатку працуе на велізарных абаротах, а ў 2021 годзе мела выручку ў 330 мільёнаў даляраў. Але да чаго тут Лукашэнкі? А вось да чаго. Асабліва блізкія адносіны Анатоль Тарнаўскі меў сям'ёй сярэдняга сына Лукашэнкі Дзмітрыя. Жонка Дзмітрыя, Ганна Лукашенка, да таго, як пачала пісаць песні пад псеўданімам Ганна Сялук, мела добрую пасаду ў бізнесе мільянера і нават працавала намесніцай гендырэктара Юнівест М, флагманскай кампаніі Тарнаўскага. І якраз падчас працы Ганны Лукашэнкі на Юнівест М гэтая кампанія атрымала найвыгаднейшы сталічны участак для забудовы. Менавіта фірма Тарнаўскага будавала элітны комплекс «Каскад» у цэнтры сталіцы. Яна ж збудавала комплекс «Нотынгем» у мінскім раёне, а таксама гандлёва-забаўляльны цэнтр «Экватар» у Брэсце і многія іншыя. Акрамя таго, мільянер быў спонсарам прэзідэнцкага спартыўнага клуба, якім кіруе сярэдні сын Лукашэнкі Дзмітрый. Не абышоў мільянера увагай і сам Лукашенка. У 13-м годзе Анатоль Тарнаўскі атрымаў ордэн пашаны. Афіцыйная формулёўка была такая: за значны асабісты ўклад ва ўмацаванне гандлёва-эканамічных сувязей паміж Беларусю і Расіяй. Акрамя таго, ён кавалер крыжа і Фрасіні Полацкай. Цікавыя рэчы адбываюцца ў беларускім дзяржаўным універсітэце інфарматыкі і радыёэлектронікі. Кіраўніцтва універсітэта падпісала дамову аб супрацоўніцтве з вядомым сілавіком. Рэктар БДУІР Вадзім Богуш і начальнік дэпартамента забеспячэння аператыўна-вышуковай дзейнасці міліцыі Андрэй Паршын падпісалі пагадненне аб супрацоўніцтве, а канкрэтней аб сумеснай працы ў навукова-тэхнічнай сферы і падрыхтоўцы кадраў. Што гэта значыць, сказаць пакуль цяжка, але магчыма, што ва ўніверсітэце цяпер будуць рыхтаваць будучых сілавікоў альбо распрацоўваць для іх праграмы. Для разумення, ведомства Паршына адно з самых закрытых. Яно займаецца сярод іншага і кантролем саміх сілавікоў, у тым ліку сачэннем за імі і праслухоўкай. Але тут вельмі цікавая і асоба высокапастаўленага міліцыянта Паршына. Амаль 20 гадоў ён працаваў у Губазіку і нават дарос да начальніка гэтага сумнавядомага ўпраўлення. А ў 22-м годзе Паршын трапіў у гучную гісторыю. Ён мае кватэру ў прэстыжным мінскім комплексе «Каскад». І летась каля свайго дома Паршын спрабаваў разагнаць групу дзяцей і падлеткаў, малодшаму з якіх было ўвогуле 11 гадоў. Але нечакана сілавік атрымаў адпор ад 16-гадовага хлопца. Тады пачалася заварушка. Спачатку, як сцвярджалася, Паршын ударыў падлетка, а пасля стрэліў у яго з пісталета, параніўшы ў нагу. У бальніцу тады, дарэчы, паехалі абодва. Хлопец з агнястрэльным раненнем, а Паршын са сатрасеннем мазгоў. Пасля ніякай адказнасці за свае дзеянні сілавік, канешне, не панёс. Беларусаў усё ж вывезлі з-пад агню. Прайшло больш за месяц з пачатку вайны паміж Ізраілем і Хамас, і вось нарэшце беларускія ўлады змаглі эвакуяваць сваіх грамадзян з сектара Газа. Праўда, забіралі іх з Егіпта, а сустракаць беларусаў у Газу ўлады адправілі некалькіх супрацоўнікаў КДБ. Вось яны на відэа з заблюранымі тварамі. Цытуюць Лукашэнку, маўляў, самае дарагое гэта людзі. Але тут цікава, ці давялося беларусам плаціць за сваё выратаванне, бо на мінулым эвакуацыйным рэйсе, які вывозіў беларускіх грамадзян з Тель-Авіва, квіткі каштавалі па $550. Колькі каштавалі квіткі на выратаванне з Газы, інфармацыі пакуль няма. Вядома толькі, што вывезлі 43 чалавекі.
Беларуская шахматыстка пераехала ў Расію і расказала чаму. Гаворка пра Вольгу Бадзелька. Дзяўчыне 21 год, яна ураджэнка Магілёва і таленавітая шахматыстка. Яшчэ да паўналецця Вольга атрымала званне міжнароднай гросмайстаркі, але 2 гады таму Бадзелька пераехала ў Расію і цяпер яна расказала, што ў Беларусі не мела нармальнай падтрымкі як шахматыстка. Кажа, што на радзіме даўно няма ні спонсараў, ні трэнераў, ні каманды, ні нармальнай канкурэнцыі. Таму яна вельмі хацела перайсці ў Расію, што ў выніку і зрабіла. Ну і ўвогуле па Беларусі Бадзелька не вельмі сумуе. Калі ў яе спыталі пра літаратурныя густы, Вольга нават прызналася. Цытата: «Я беларускую мову абсалютна не ведаю і нават не імкнуся яе вучыць». У іншых беларускіх шахматыстаў іншыя праблемы і, на жаль, нашмат больш сур'ёзныя. Стала вядома, што ў Гомелі асудзілі шахматыста Валерыя Яроцкага. Ён напісаў шэраг лістоў і разаслаў іх у КДБ, міліцыю, пракуратуру і цэнтр выбаркам. Што менавіта было ў тых лістах, невядома, але пасля на Яроцкага завялі крыміналку па артыкуле «Паклёп на Лукашэнку». Сілавікі сцвярджаюць, што мужчына вінаваціў Лукашэнку ў цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынствах. Цяпер гомельскі суд прызнаў мужчыну хворым на псіхічнае расстройства. Яроцкаму забаранілі выезд з Беларусі, а таксама яго чакае прымусовае лячэнне ў псіхіятрычным дыспансеры. Вялікі прысуд за жудаснае злачынства. У Віцебскі выпівалі двое мужчын. Як звычайна пачаўся нейкі канфлікт. У выніку госць пачаў жорстка збіваць свайго сябра, лупіў рукамі, нагамі, ножом і нават нажніцамі. Гаспадар кватэры памёр, а забойца расказаў пра свой учынак іншаму сябру. Але той не пайшоў у міліцыю, а ў кватэру да нябожчыка і абрабаваў забітага. Вынес 180 рублёў і 5 еўра. Праўда, сілавікі знайшлі і затрымалі абодвух. Цяпер адбыўся суд. Забойца атрымаў 18 гадоў калоніі, а яго сябар, які ведаў пра злачынства і прамаўчаў, атрымаў 2 гады і 2 месяцы. Таксама яго будуць прымусова лячыць ад алкагалізма. А беларускія сілавікі працягваюць хваліцца сваёй падрыхтоўкай. Цяпер яны апублікавалі відэа звучэнняў. Па змесце ўсё стандартна. Пад цяжкую музыку вайскоўцы бегаюць, страляюць, адпрацоўваюць дзеянні на палігоне і ў памяшканнях. Але ўвагу на сябе звяртаюць 2 моманты. Па-першае, сілавікі па-ранейшаму хваляцца тым, што іх трэніруюць вагнераўцы і нават адмыслова паказваюць шэўрон аднаго з інструктараў наймітаў. Па-другое, страляніну яны чамусьці адпрацоўваюць па мішэнях колеру літоўскага сцяга. Звярніце увагу на сілуэт у акопе на гэтым кадры. Ён колеру сцяга суседзяў, толькі ў зваротным парадку. Ці яны так намякаюць на тых, каго лічаць сваімі ворагамі? Сумная беларуская загадка. Колькі трэба сілавікоў, каб затрымаць аднаго фітнес-трэнера? Адказ – 7. Мінскага трэнера Александра Якуту схапілі ў яго кватэры. Мужчыну абвінавацілі ва ўдзеле ў пратэстах 20-го года, на які ён выходзіў у вобразе БЧБ шатландца. На ўсякі выпадак браць Якуту адправілі аж 7 узброеных сілавікоў. Праўда, трэнер не аказаў ніякага супраціву. Цяпер яго хутчэй за ўсё чакае крыміналка. Працягваюцца і іншыя палітычныя рэпрэсіі. У Мазыры схапілі праваабаронцу Уладзіміра Теляпуна. Вядома толькі, што цяпер ён у ізалятары. Больш ніякай інфармацыі няма. А баранавіцкі адвакат Александр Вайцешык абвесціў галадоўку за кратамі. Днямі яго затрымалі і асудзілі на 15 сутак. Цяпер з'яўляецца інфармацыя, што Вайцешыка чакае яшчэ некалькі такіх прысудаў. Нядаўна мы расказвалі пра загадкавую смерць маладога беларуса ў польскай турме. Цяпер з'явіўся працяг гісторыі. Кірыл Кятурка – беларускі палітвязень, які змог выехаць за мяжу. Хлопец жыў у Варшаве, але там яго затрымала паліцыя. Кірыла падазравалі ў махлярстве, але праз некалькі дзён ён здзейсніў самагубства проста ў камеры. Гэта выклікала шмат пытанняў у яго знаёмых. Маўляў, няўжо юнак, які прайшоў беларускую турму, не вытрываў у польскай? Выказваліся версіі, што магчыма яму пагражалі дэпартацыі ў Беларусь. Цяпер стала вядома, што можа у такой версіі ёсць праўда, бо па факце смерці Кірыла Кятуркі польскія сілавікі цяпер завялі справу аб давядзенні да самагубства. Мы пакуль не ведаем, хто праходзіць падазраванымі і ці затрымалі па ёй кагосьці, але працягнем сачыць за сітуацыяй.
Раней ён кіраваў Віцебскам, а цяпер будзе кіраваць цырульнямі і пахаваннямі. Такі прафесійны кульбіт здарыўся з беларускім чыноўнікам Мікалаем Арловым. Яшчэ ў верасні ён быў мэрам Віцебска, але Лукашенка зняў яго з пасады. Прычым чыноўніка звольнілі проста падчас працоўнай паездкі ў расійскі Геленджык. Цяпер жа стала вядома, чым азадачылі былога мэра. Арлоў прызначаны дырэктарам віцебскага акцыянернага таварыства «Мір Услуг Плюс». Прадпрыемства займаецца бытавымі паслугамі, дзе асноўная частка гэта цырульні, фотастудыі, пункты пракату і рытуальныя крамы. Адпаведнага досведу працы ў гэтых сферах у былога кіраўніка горада, вядома ж, няма. Але ж праца не па спецыяльнасці — гэта ўжо своеасаблівая традыцыя беларускай номенклатуры. Пачак макароны за 50 рублёў. Вельмі незвычайны тавар заўважылі ў мінскай краме. 250 грамаў каштуюць 49 рублёў і 99 копеек. Паведамляецца, што гэта сапраўдная італьянская паста тальятэла, у складзе якой нават шафран і шампанскае. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.